Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У хатняй студыі для вас працуе Зміцер Лукашук і наш эфір, я спадзяюся, можна будзе ўбачыць праз усе нашыя сацыяльныя сеткі пасля таго, як мы туды перальем з этой зум-канферэнцыі нашу запіс. Тэма ў нас сёння сур'ёзная. У сітуацыі з каранавірусам беларускія ўлады па традыцыі не павялі нас за цывілізаваным светам, а абралі свой шлях. Ці можна ўжо сёння ацэньваць, правільны ці неправільны гэты быў шлях і якіх зменаў ва ўнутранай палітыцы варта чакаць у залежнасці ад абранага сцэнара барацьбы з вірусам? Гэтае пытанне мы сёння і абмяркуем з маімі гасцямі, а гэта дырэктар па даследаваннях цэнтра ІСТ Андрэй Елисеев і палітычны аналітык Артём Шрайман. Добрый дзень, шановнае гаспадарства. Добрый день. Андрей, я перш за ўсё можна да цябе, таму што толькі што было апублікаванае даследаванне, якое ты зрабіў, і там сцэнары, магчымыя сцэнары развіцця падзей у Беларусі, такі матэматычны аналіз, як будзе развівацца сітуацыя. Можна адразу такое наводзячае пытанне, на падставе чаго зроблены гэты матэматычны аналіз, і ўвогуле ці можна нейкім матэматычным аналізам давяраць у сітуацыі, калі справа ідзе пра медыцыну, пра захворванні? Я в своем докладе анализую стратегии борьбы Беларусі и некоторых іншых краінаў з эпідэміяй коронавируса и спасылаюся на даследаванне міжнароднай групы навукоўцаў, якія зрабілі матэматычную мадэль і дастасавалі яе да ўсіх краінаў свету наконт таго, як можа развівацца эпідэмія і колькі можа быць колькасць смяротных зыходаў пры розных сцэнарах. Сцэнар поўнага бяздзеяння ўладаў, адносна мягкіх мераў па пашырэнні эпідэміі і болей жорсткіх захадаў. І у гэтай матэматычнай мадэлі уживается целый шэраг пераменных, причем навукоўцы наколькі маглі збіралі дадзеныя по кожнай краіне, то бок яны не экстрапалявалі дадзеныя, скажем, з Брытаніі, а бралі, допустим, колькасць ложкаў у шпіталях на душу насельніцтва з базы дадзеных Сусветнага банка по кожнай з краінаў і так далей. І з чаго ўвогуле гэтая мадэль на чым яна базуецца? Па-першае, вядомыя некаторыя зыходныя параметры што да віруса, там колькасць, сярэдняя колькасць дзён, пакуль праяўляюцца першыя сімптомы, прыблізная колькасць доля людзей, якія патрабуюць гаспіталізацыі і лекаванні ў рэанімацыі на досведзе Кітая. І таксама прымаюцца розныя параметры, як вось колькасць ложкаў у шпіталёх, месцаў рэанімацыі, які ўзроставы склад насельніцтва, колькі ў сярэднім жывуць людзей у хатніх гаспадарках краіны і так далей. І вось, ведаючы прыблізна, як хутка распаўсюджваецца вірус, ведаючы заходныя медыцынскія дадзеныя па краінах і ужываючы мадэлі, на колькі працэнтаў можа скараціцца колькасць міжчалавечых кантактаў, калі будуць прынятыя розныя захады дзяржавамі, яны прыходзяць да прыблізных высноваў, колькі чалавек можа быць шпіталізаваны і колькі могуць памерці. Так вось, па Беларусі выснова выглядае, што пры даволі мягкіх закладах процідзеяння эпідэміі загінуць падчас эпідэміі можа быць 15-30 тысяч чалавек. А калі будуць прымацца болей жорсткія захады, прынамсі ў момант, калі колькасць смерцяў у Беларусі будзе каля 18 на тыдзень ад каранавірусу, то тады колькасць смяротных заходаў можна зменшыць прыблізна да 1800 чалавек. То бок, асноўная выснова вельмі адназначная. Чым хутчэй і чым шырэйшыя захады прымаюцца, каб супрацьдзеяць пашырэнню эпідэмію, тым большую колькасць чалавечых жыццяў можна захаваць. Зараз такое удакладняючае пытанне. Тое, што мы зараз маем у Беларусі, гэта мяккі варыянт супрацьдзеяння, я так разумею. Гэта выглядае, што у мяккім сцэнары так званая стратэгія змякчэння, зніжэння колькасці міжчалавечых кантактаў на
30-50%, а стратегія падаўлення гэта скарачэнне на 75%. Дык вось з таго, што Беларусі пагэтуль не прынятая пастанова пра татальную забарону масавых мерапрыемстваў, не зачыненыя установы навучання і так далей, можна меркаваць, што зараз мы дзесьці наша модель социального дистанционирования, она более отповедает таким довольно мягким заходам процедения эпидемии. И я еще раз просто вернуться до твоих лічбаў, калі верыць гэтым матэматычным разлікам, у тым выпадку, калі у нас застанецца такой вось мягкая модель супрацьдзеяння, якіх ахвяраў, якіх наступстваў нам чакаць бліжэйшым часам? При мягких дзеяннях зноў-таки залежна ад дакладнага працэнту змяншэння міжчалавечых контактаў, а таксама ад таго, наколькі добра будуць ізалявацца людзі сталыя і людзі з хранічнымі захворваннямі. Гэта там прагнозная лічба ад 15 до 30 тысяч чалавек. Але я хочу падкрэсліць, што гэта, вядома, не прадказанне будучыні, якое абавязкова споўніцца. Гэта верагодныя прагнозы пры шэрагу все-таки там невядомых, при тым, што калі не зменяцца дзеянні ўладаў, калі не будзе знойдзеная вакцына і так далей. Бо гэта не трэба ўспрымаць як прадказанне будучыні, але тым не менш гэтыя лічбы імавернасныя, яны нам паказваюць маштаб рызыкаў, які стаіць перад Беларусю, і неабходнасць дзейнічаць хутчэй. Артём, вот зараз прагучала такая фраза про тое, што калі не зменяцца дзеянні ўлады. Я днямі чытаў меркаванне Ігора Тышкевіча, які казаў, што вот калі там до 1000 тых людзей дойдзе лічба, якія захварэлі, то, можа быць, улады пачнуць пераходзіць да больш жорсткіх метадаў супрацьдзеяння гэтай хваробе. Вот, калі паспрабаваць прааналізаваць, можа паспрабаваць прадказаць, калі гэта магчыма, дзеянні ўладаў, ці чакаць і на якім моманце чакаць, што яны пачнуць пераходзіць да нейкіх іншых метадаў? Конечно, цифра в 1000 жертв – это такой важный маркер. И если у нас пойдет счет официально признанных погибших из-за коронавируса вот на такие масштабы, то, конечно же, можно ожидать, что тактика властей изменится. Но я думаю, что она будет меняться и до того, и причем определяющим фактором здесь будет не количество жертв, не ход эпидемии, вернее, не только он, а общественная реакция. Наша власть, в первую очередь президент, даже несмотря на то, что он принимает сейчас очень непопулярные, неочевидные решения, которые критикует и иногда даже высмеивает весь мир, он продолжает чувствовать или, по крайней мере, стараться чувствовать общественный запрос. И вот эта политическая чуйка, которая у Лукашенко есть на протяжении всей его карьеры, она никуда, на мой взгляд, не ушла, она могла ослабнуть, но он по-прежнему движим этим. И поэтому мы видели, что когда были первые признаки недовольства непрозрачной политикой информирования, запутанными пресс-релизами Минздрава, когда коллективные письма написали несколько негосударственных СМИ, когда ВОЗ, Всемирная организация здравоохранения, впервые покритиковала, пусть и мягко, власти за непрозрачность. Когда стало ясно, что растет кризис недоверия в белорусском обществе, власть немного изменила тактику поведения. Было и приглашение этой миссии ВОЗ, которая должна вот-вот приехать, было и продление школьных каникул, и Минздрав начал чуть более адекватно информировать, и Лукашенко стал говорить не только о психозе, но еще и о пандемии через запятую. О чем это я? Что если мы увидим, и если в первую очередь власть увидит в ближайшие недели, может быть и дни, какие-то новые признаки падающего общественного доверия, или, что еще более серьезно для Лукашенко, какие-то признаки брожения внутри элит, явно выраженного несогласия с его курсом, каких-то первых демаршей, каких-то первых споров со стороны медицинского высшего персонала и так далее, руководства системы здравоохранения, то он будет реагировать на это. Он будет реагировать на то, что будет считать политическим вызовом. И это будет важнее любых экономических соображений, и я думаю, что даже важнее эпидемиологических соображений. И поэтому я допускаю, что если вот этот кризис доверия, который сегодня очевидно углубляется в белорусском обществе, и по опросам, которые мы видим
белорусское общество требует более решительных мер, чем делают власти. Еще даже до первых смертей такие данные опросы показывали. То я думаю, что власть будет реагировать на этот общественный запрос. Андрей, яшчэ да цябе такое пытанне. Улада апошнім часам у якасці прыклада прыводзіць пэўныя еўрапейскія краіны, якія таксама не ўводзілі такога татальнага каранціну, па прыкладзе, як у Польшчы это ўведзена, ці яшчэ дзе. Ці можам мы арыентавацца на гэтыя краіны і казаць, што вот яны ж там так робяць, і поэтому і мы таксама маем рэальны прыклад таго, што гэта працуе? Фактычна ўсе еўрапейскія краіны дагэтуль ужо ўвялі калі не карантынныя захады, дык прынамсі шырокі сістэмны комплекс мераў сацыяльнага дыстанцыянавання. Калі мы возьмем прыклад Швецыі, дык там ужо каля 3 тыдняў як увялі і забарону масавых мерапрыемстваў з пэўнай колькасцю людзей і зачыненыя навучальныя установы апрача пачатковых школаў, каб дазволіць персоналу не быць з дзецьмі дома, і праводзіцца больш актыўна прамоўціцца палітыка па магчымасці заставацца дома, самаізалявацца з пэўнымі сімптомамі. І калі мы паглядзім вось гэтыя 4 вось гэтыя захады важныя, якія не абавязкова значыць карантынныя, то ў Беларусі яны пагэтуль напоўніцу не працуюць. Нават калі мы возьмем, скажем, нейкія такія базавыя рэчы, як самаізаляцыя дома пры першых сімптомах, падобных на каранавірус самому чалавеку, мажліва, яшчэ і людзей ягонай хатняй гаспадаркі, то гэтыя захады, яны ў Беларусі падрываюцца такой неадназначнай інфармацыйнай палітыкай, бо па беларускіх тэлеканалах болей гаворыцца, як прымяншаецца небяспека інфекцыі і гаворыцца пра нейкія драконаўскія захады, якія абавязкова не пасуюць Беларусі. Гаворыцца пра інфадэмію, пра залішні псіхоз наконт гэтага. То бок выходзіць, што ў Беларусі няма такой несупярэчлівай інфармацыйнай палітыкі, якая б дазволіла людзям прымаць болей адказныя рашэнні. Таму не, я не лічу, што Беларусь зараз, вось тая сістэма захадаў, якая зараз існуе ў Беларусі, па змяншэнні міжчалавечых кантактаў, што яна адпавядае нейкай еўрапейскай краіне, бо іншыя краіны еўрапейскія яшчэ тыднямі таму увялі гэтыя захады, калі не карантынныя, то шэраг іншых. Артём, я цытую Пул Первого, тэлеграм-канал. Сёння, як вядома, Лукашенко праводзіў чарговую сустрэчу, і яны цытуюць Александра Рыгоровича, які сказаў: эканоміка, а значыцца жыццё людзей не толькі сёння, але і ў перспектыве пытанне нумар 1. Усё павінна быць падпарадкавана гэтаму пытанню. Я да таго, што вось менавіта пытанне эканомікі і па сёння, і да дадзены момант для Лукашэнкі на першым месцы, а не здароўе ці бяспека людзей. Калі можа змяніцца ўсё? Мяне вельмі дзівіць такі падыход, бо гэта неслушная дылема паміж той сітуацыяй, якая зараз ёсць у Беларусі, і паміж маштабным карантынам і зачыненнем усіх прадпрыемстваў. Ёсць яшчэ шэраг захадаў, якія несуць мінімальныя выдаткі для эканомікі, але дазваляюць скараціць чалавечыя кантакты. Я маю на ўвазе, чаму б уладам не было весці забарону на скупчэнне людзей падчас вербнай нядзелі ці раней перавесці навучальную установу на дыстанцыйную форму. Гэтыя захады, яны ніяк не падрываюць беларускую эканоміку. Тым жа часам яны дазваляюць зменшыць на 5-10% кожны з гэтых захадаў. І гэта дазваляе замарудзіць развіццё пандэміі. Таму мяне дзівіць пагэтуль гэты падыход ці, бо тут няма дылемы паміж той сітуацыяй, якой мы зараз у процідзеянні эпідэміі, і тотальным карантынам, зачыненнем усіх прадпрыемстваў. Артём, да тебе тое ж самае пытанне. Ўсё ж такі і па сённяшні дзень эканоміка пытанне нумар 1.
не только экономика, я думаю, здесь еще есть и психология. То есть, разумеется, экономика важна, потому что Беларусь находится в крайне тяжелом экономическом положении. Она вошла в рецессию еще до коронавируса и до этой эпидемии, и рецессия явно будет только углубляться. И Лукашенко не хочет своими собственными руками вбивать еще гвозди в этот гроб. Но есть и более глубинная причина, потому что, как Андрей абсолютно верно заметил, есть много мер, которые не касаются тотального локдауна, закрытия экономики и даже отмены работы большинства предприятий, которые бы просто помогли, ну, если не снизить до нуля, то хотя бы просто снизить вот эту вот кривую, которая стремительно летит вверх, выпрямить ее, чтобы не создавать лишние нагрузки на систему здравоохранения. И тут хотя бы, ну, начать с отмены парада, например, да, у нас репетиции парада проходят по ночам. И то, что власть не делает этого, показывает мне, что и вообще показывает всем наблюдателям, мне кажется, что причина не только экономические, потому что не только спасение экономики дело. Лукашенко не хочет показать, что он находится в состоянии паники. С самого начала этого кризиса он заявил, что паника опаснее вируса, что психоз опаснее эпидемии. Это создало такую своеобразную колею для всей вообще системы власти в стране. Теперь каждый чиновник на местах, каждый чиновник в министерствах, каждый врач, в конце концов, боится прослыть таким паникером, боится выглядеть тем, кто разжигает панику. Это создает очень такую опасную динамику, когда все стимулы в системе направлены на то, чтобы люди и все винтики, так что называется, исполнители в этой системе, демонстрировали, что они не паникуют, что они не носят масок на совещания к Лукашенко, в том числе даже врачи, которые сейчас у него собрались, что они в Министерстве обороны не отменяют парад, потому что каждый боится показать, что он первый в ряду паникера. И вот это стало, мне кажется, основной такой движущим фактором нашей политики. Президент задал рамку, мы не должны паниковать, паника – главный враг, враг важнее вируса, и дальше все соревнуются, насколько они не паникуют. И до тех пор, пока президент не поменяет риторику, я не вижу, чтобы это произошло в ближайшее время, это не происходит даже сейчас, я не предполагаю, что какие-то другие соображения в это вмешаются. До какого-то открытого уже вот действительно такого внутренноменклатурного бурления, недовольства. Но пока еще не в той фазе, чтобы это началось, но я думаю, что именно вот таким будет перемена нашего курса, если она произойдет. Але пра бурленне ў номенклатуры ты кажаш, маючы на ўвазе такое больш-менш высокае чынавенства. Я да чаго? Вядома ж пра тое, што не хапае рознай абсталявання, не хапае масак, не хапае у дактароў іншай абарончай нейкай амуніцыі. Людзі збіраюцца, скідваюцца грошы, валанцёрскія арганізацыі развозяць гэта ўсё па месцах. Можа быць, у канцы канцоў у звычайных дактароў, лекараў скончыцца цярпенне, і я чакаю, калі гэта здарыцца. Яны прыйдуць не людзей прасіць, каб ім прывезлі гэтыя маскі, а да чыноўнікаў у кабінеты стучацца, і гэта можа стаць нейкай такой нагодай, каб змянілася рыторыка хотя бы. Может. Я не говорю о том, что эти номенклатурные какие-то волнения должны начаться наверху. Если будет массовое такое, не то чтобы неподчинение, но массовый выход из вот этого колеи молчания со стороны врачей, если будут постоянные сливы в СМИ с видео, фото, какой-то документацией шокирующего положения в больницах, если вот как в Витебске был случай, когда одна женщина врач начала публиковать что-то, и ее вызвали в прокуратуру, если таких случаев станет много, то это будет еще одним сигналом для власти, что ситуация вот с точки зрения контроля выходит из-под него, из-под контроля, что власть теряет рычаги управления. И вот это будет самым сильным сигналом наверх к тому, что пора менять курс. Но когда это произойдет, это очень сложно предсказать. Белорусские, в том числе и врачи, это части государственной системы такого, не то чтобы госорганов и чиновничества, но в широком смысле этого слова государственного сектора. Эти люди много-много лет, еще, можно сказать, с советских времен воспитывались в традициях не выносить ссор из избы, не подставлять свое непосредственное начальство. Ведь каждый знает, каждый врач и медсестра знает, что если он начнет разговаривать с прессой, то в первую очередь накажут не его, а главу его больницы. Да? И вот эта вот круговая порука и коллективная ответственность, она будет сдерживать желание таких людей вот на передовой общаться с прессой. Ну и к тому же не стоит минимизировать тот фактор, что они просто заняты. Они объективно заняты
сегодня борьбой с вирусом, многие из них, по крайней мере, те, кто непосредственно работает с зараженными, чтобы еще планировать какие-то медиакомпании. Многие из них уже разговаривают, но страх и общая загруженность, она не позволяет прийти к этому в какую-то такую лавинообразную фазу. Андрей, у сваім дакладзе вы робіце такія высновы, і прычым на першым месцы у вас стаіць наладзіць паўнавартаснае і несупярэчлівае інфармаванне насельніцтва аб развіцці эпідэміі і мерах супрадзеяння, якія прымаюцца. Вот Артём прыгадаў, як была наладжана сістэма інфармавання у Міністэрстве аховы здароўя, спачатку нармальна, потым правал, зараз больш-менш нармальна. А ты як ацэньваеш? Вот наколькі інфармаванне пра сітуацыю адэкватнае і неадэкватнае на сёння? Вядома, я ацэньваю цяперашнюю інфармацыйную палітыку як незадавальняючую, і справа нават не пра прэс-рэлізы Міністэрства аховы здароўя, якія таксама там былі няпоўныя, запозненыя і так далей, што ўжо выклікала прэтэнзіі ад журналістаў. Справа ўвогуле у тым, як падаецца сітуацыя з развіццём эпідэміі дзяржаўнай прэсай і на дзяржаўных тэлеканалах. На дзяржаўных тэлеканалах, умоўна кажучы, у прайм-тайм увечары вам сур'ёзныя эксперты і эпідэміёлагі не гавораць пра небяспеку эпідэміі і не заклікаюць, што трэба бліжэйшым часам абмежаваць да мінімуму колькасць кантактаў, каб замінуць развіццё эпідэміі і так далей. Некаторыя рэчы могуць згадвацца ў навіновых перадачах, але яны паглынаюцца як бы ў ценю аказваюцца іншых месаджаў пра тое, што, маўляў, гэта накручаная паніка наконт гэтага, што перавышаная рызыка эпідэміі. Таму, вядома, гэта збівае з панталыку вялікую колькасць людзей. Не ўсе людзі маюць доступ да іншых альтэрнатыўных крыніцаў інфармацыі. І, вядома, такая інфармацыйная палітыка, яна вялікую долю насельніцтва прымушае меркаваць, што ў рэальнасці рызыкі невялікія і, адпаведна, не надта адказна ставіцца да скарачэння сацыяльных кантактаў. Вось гэта вельмі вялікая небяспека. Я згодны з Артёмам пра тое, што можа паслужыць трыгерам, але я баюся, што трыгерам уласна хутчэй паслужыць пэўная колькасць смерцяў. І вось гэтае даследаванне міжнароднай групай навукоўцаў зробленае, яно уласна і мадэлюе сітуацыю з некалькімі трыгерамі, ад трыгеры колькасцяў смерцяў на душу насельніцтва у пэўны тыдзень часу. І вось яны бяруць два асноўныя трыгеры. Гэта колькасць смерцяў ад каранавіруса 0,2 чалавека на 100 тысяч насельніцтва і 1,6. І гэта ў беларускіх рэаліях значыць каля 18 і каля 150 смерцяў чалавечых процягам тыдня. І вось яны мадэлююць, як будзе развівацца сітуацыя, калі на гэтым этапе эпідэміі ўлады павядуць даволі жорсткія захады. І высновы такія, што час бежыць, і гэты час вельмі каштоўны. І калі з гэтых прагнозаў вынікае, што калі беларускія ўлады нарэшце зразумеюць рызыку, калі раптам на тым моманце, калі колькасць смерцяў будзе там сягаць 150 чалавек на тыдзень, то ўжо нават увядзенне гэтых даволі жорсткіх захадаў можа выліцца ў смерці каля 14 тысяч чалавек. То бок тут выснова вельмі простая, што і адназначна ў гэтым даследаванні, што захады, якія б не былі даволі мяккія, даволі жорсткія, іх трэба рабіць як мага раней. І вось я баюся, што гэтае прамарожанне, гэты трыгер, які можа паслужыць, ён ужо проста прывядзе Беларусі ў той часовы момант, калі гэта дазволіць захаваць куды меншую колькасць чалавечых жыццяў. Артём, ты у сваім тэлеграм-канале звяртаў увагу на апытанне, якое рабіла Саціо, і я працытую: 70% беларусаў за забарону ўсіх грамадскіх мерапрыемстваў, 56% за карантин ўсіх навучальных устаноў, 53% за перавод на ўдаленку ўсіх магчымых
работнікаў. Такім чынам большасць людзей супраць сённяшняга курса улады. Але калі улада скажа: добра, вы все тут хотели карантина, зараз я вам увожу жорсткі карантин па ўсіх правілах, як это зроблена ў той же самой там Польшчы ці ў суседніх краінах. Чаго чакаць у палітычным, унутрыпалітычным жыцці Беларусі? Якія могут быть наступствы? Во-первых, эти данные, они уже успели устареть. Они были взяты около 10 дней назад, когда у нас была либо одна смерть, либо еще не было даже смертей. То есть сейчас общественное мнение, я уверен, намного более критично настроено к тому, что делает власть, чем тогда. То есть эти проценты выросли. И люди наверняка, судя по динамике во всех странах, где такие опросы проводятся, люди на сегодняшний день хотят более жестких даже мер, чем в том опросе. Но, отвечая на ваш вопрос, я думаю, что если какие-то меры жесткие будут вводиться, то именно под таким соусом они и будут вводиться, что это не я хотел, это вы просили. Именно таким образом уже были продлены детские каникулы в школе. Лукашенко сказал, что это сделано по просьбам родителей. Я думаю, что если он пойдет на какие-то более близкие к локдауну меры, какие-то карантинные меры, он скажет, что я вас предупреждал, вы не захотели, тогда теперь не жалуйтесь мне, когда у вас закончится, условно говоря, еда и зарплаты. Я думаю, что в зависимости от продолжительности этих мер это может иметь разные последствия для белорусской политики. Итак, последний месяц, последние пару недель, по крайней мере, вот этот процесс оппозиционных праймерис сошел в онлайн, условно говоря. Там же будет вся остальная активность политическая, вне зависимости от того, ведет власть карантин или нет, потому что даже самые пропротестные группы, вроде Статкевича, Северинца, призывают власть на полный запрет общественных мероприятий, а не на то, чтобы людям протестовать. То есть, поэтому никаких изменений во внутриполитической жизни в таком противостоянии оппозиция-власть я не жду вне зависимости от применения мер власти. Дальше вопрос, как будет развиваться кривая эпидемии. Если летом не произойдет того, на что надеются во всем мире, и распространение вируса не замедлится летом, тогда нас в Беларуси, по сути, ждет продолжение эпидемии при таких мерах властей, как сегодня. Это значит, что все более и более вероятным становится перенос выборов, какие-то чрезвычайные меры вроде чрезвычайного положения, чрезвычайной ситуации. Лидия Ермошина уже на это намекнула. Я сомневаюсь, что Лукашенко будет проводить выборы на фоне сотен смертей в день, если мы придем в эту точку. Другое дело, что никто не может точно сказать, как долго продлится эпидемия. Если сбудутся оптимистичные прогнозы, и мы пройдем этот пик в мае, в июне, и все нормализуется к июлю-августу, то я не предвижу каких-то необходимости для власти что-то радикальным образом менять, потому что в ближайший год-два улучшение экономической ситуации не ждет ни один экономист. Уже невозможно будет взять и провести выборы, когда что-то наладится, если ты их вообще эти выборы не отменишь. Поэтому я думаю, что вот просто ощущение такое не поддаваться панике и проецировать уверенность в себе, оно победит у Александра Лукашенко в голове, он проведет выборы, как, если еще раз мы говорим, если мы находимся в сценарии не лавинообразного развития эпидемии. Он проведет эти выборы, и, скорее всего, главным месседжем на нем будет: мы попали в самый сложный кризис моего президентства, не время менять коней на переправе, не время сейчас для каких-то пертурбаций, из кризиса нужно выходить, и нужно сплотиться вокруг флага. Я не знаю, насколько это сработает, потому что сейчас, очевидно, на фоне этого коронавируса выросло очень серьезное недоверие к власти. Я не уверен, что это недоверие и возросший негатив среди особенно тех людей, кто не доверял власти до этого, что он рассосется до выборов. Скорее всего, выборы будут проходить при какой-то мизерной явке, которую придется накручивать. Но я не вижу, чтобы эта ситуация вот на уровне массовой политики привела к каким-то революционным изменениям в Беларуси. Просто потому, что эпидемия и даже время после эпидемии – это не время для массовых мероприятий. А единственное альтернативное, что называется, пространство для политики, внутриноменклатурная политика, то есть какие-то столкновения внутри элит, какие-то разногласия, мы это обсудили в начале передачи, и я думаю, что именно отсюда мы можем увидеть какие-то интересные новинки, что называется, да? Что-то новое в Беларуси может произойти вот именно с этого поля внутриноменклатурной политики скорее, чем из массовой вот такой.
протестно-оппозиционного поля. Андрей, а дарэчы, вот матэматычныя разлікі што гавораць? Лукашенко сказаў, што па яго адчуванням мы зараз знаходзімся на піку. А вот матэматычныя разлікі што кажуць? Пік это пройдзем мы да пачатку лета, не? У гэтым даследаванні няма мадэлявання піка па кожнай з краінаў. Прынамсі няма у публічна даступнай прасторы вынікаў усіх па кожнай краіне. Таму там няма дакладнага тыдня па Беларусі, па іншай нейкай краіне не можна паглядзець. Але вядома, з гэтай мадэлі вынікае, што Беларусь імаверна знаходзіцца толькі у пачатку хвалі, ніяк не на піку, як было сказана. І я магу толькі дадаць, што калі раптам у кепскім сцэнары эпідэміялагічная сітуацыя ў Беларусі пачне выходзіць і выйдзе з-пад кантролю, то хіба гэта створыць гэтыя самыя эканамічныя рызыкі, за якія непакоіцца Лукашенко. У выніку, калі сітуацыя раптам пачне выходзіць з-пад кантролю, можа якраз такі паўстаць паніка насельніцтва, якая паўплывае на эканоміку, могуць пайсці нейкія заклікі у тым ліку, у тым разе, калі адначасова, скажам, Расія будзе паспяхова змагацца з эпідэміяй, пра там увод расійскіх вайсковых медыкаў і так далей. Тут сітуацыя можа развівацца яшчэ ў такім непрадказальным і палітычным кірунку з гэтага гледзяща. Таму тыя рызыкі, якія могуць наспець у святле эпідэміялагічнай сітуацыі, яны не толькі абмяжоўваюцца эканамічнымі наступствамі. Дарэчы, пытанне да абодвух. Ці заўважаеце вы нейкі прапагандысцкі ўплыў на Беларусь ужо зараз з боку Расіі? Ну, я маю на ўвазе, ці выкарыстоўвае Расія каранавірус для ціску на Беларусь? Быў шэраг публікацый у расійскіх медыях, якія пайшлі, калі не памыляюся, з публікацыі камерсанта пра тое, што Беларусі, маўляў, можа спатрэбіцца дапамога ад Расіі ў гэтым рэчышчы. Таму некаторыя сігналы на гэта ёсць. И были многочисленные публикации в телеграм-каналах, таких пророссийских, таких ярых, империалистических, на тему, что, учитывая бездействие Лукашенко, Путин должен прийти и помочь. То есть этот нарратив, он пока живет в таком маргинальном русле, которое видит, наверное, тысячи человек, не десятки, не сотни тысяч, он пока не просочился на федеральные СМИ, потому что российские федеральные СМИ, как и вся российская госмашина, сейчас заняты скорее внутренней ситуацией. Но если мы действительно находимся в таком непредсказуемом драматическом развитии ситуации, когда в России из-за их жестких мер пик эпидемии уже будет пройден, а в Беларуси еще нет, и тогда россияне начнут обращать внимание на то, что происходит рядом, в том числе и в Беларуси, которая требует открыть границы, вот тогда может начаться, что называется, повышенное внимание со стороны российской медиамашины тоже, которая будет говорить о том, что Беларусь становится точкой напряжения у наших границ, надо еще жестче подзакрыть границу, а вслед за этим какие-нибудь империалистические круги начнут кричать о том, что нужно спасать наших русских в Беларуси, потому что власть ничего не делает. И в этом тоже, Андрей здесь абсолютно прав, в этом тоже есть политический риск для Лукашенко, потому что даже белорусы, которые сегодня смотрят телевизор, и даже белорусы, которые склонны сегодня доверять телевизору, кроме белорусских новостей, они еще смотрят и российские новости. И они видят, что Путин принимает эту ситуацию очень всерьез и даже отправляет россиян на каникулы. Следом идут белорусские новости, которые высмеивают эти шаги и говорят о том, что вот видите, россияне против сами этих каникул. Ну, это ерунда. Многие россияне напуганы так же, как и многие белорусы этим вирусом. Если кто-то против, то скорее это пока что бизнес. Но белорусы сравнивают эти месседжи. И если на фоне роста у нас заболеваний и смертности они будут продолжать сравнивать эти месседжи, это будет довольно такая опасная, плодородная почва для вот всех этих нарративов в стиле «Путин, приди и помоги». Як гэтаму можна супрацьстаяць, Андрей? Тут мы вяртаемся да пачатку размовы про тое, што
Ёсць шмат невядомых, так, наконт развіцця эпідэміі, там навукоўцы ўвесь час абнаўляюць дадзеныя, але тыя дадзеныя, тыя мадэлі навуковыя, якія існуюць на сёння, яны паказваюць, што гэтыя рызыкі рэальныя, яны не міфічныя. І каб гэтыя рызыкі ўзяць пад кантроль і каб зменшыць, значыць, верагоднасць выхаду эпідэміялагічнай сітуацыі з-пад контроля, трэба як мага хутчэй прымаць як мага шырэйшыя захады. Таму як гэта апярэдзіць? Ну, власна, прыняццём своечасовых захадаў па абмежаванні міжчалавечых кантактаў, па раз'ясненні насельніцтву ўсіх рызыкаў эпідэміі. Без гэтага проста Беларусь, калі гэтая мадэль слушная, яна будзе рухацца у вельмі кепскім кірунку, якія, значыць, могуць выклікаць всякія наступствы эканамічныя і палітычныя. І таксама трэба дадаць, што ў разе нейкай доўгай складанай эпідэміялагічнай сітуацыі ў Беларусі, калі яна будзе выглядаць горай на фоне іншых краінаў, таксама ёсць рызыка, што, напрыклад, краіны шенгенскай прасторы, яны будуць пастаянна павялічваць тэрмін абмежавання ўезду грамадзянаў Беларусі на іхнюю тэрыторыю. І гэтыя сігналы мы ўжо бачым, бо на мінулым тыдні як прэзідэнт Літвы і міністр замежных справаў ужо наўпрост сказалі, што, маўляў, трэба разгледзець усур'ёз пытанне спынення авіакамунікацый паміж Менскам і Вільняй, бо яны не давяраюць афіцыйным дадзеным наконт эпідэміі, што яна ў Беларусі можа выйсці з-пад кантролю. Гэта ўжо добры сігнал на тое. Яшчэ адзін знак, якую рызыку можа прынесці для Беларусі, беларускай эканомікі, бо і тая самая працоўная міграцыя ў Польшчу, яна зараз такі даволі значны феномен, што гэта можа таксама выклікаць адмоўныя наступствы для беларускай эканомікі, калі сітуацыя з эпідэміяй выйдзе з-пад кантролю. Ну, а у якім выпадку беларускія ўлады пойдуць на жорсткія меры, Артём ужо патлумачыў нам. Дзякуй вялікі. Я нагадаю, што з намі на сувязі былі Андрэй Елисеев і Артём Шрайман. Для вас працаваў Зміцер Лукашук. Дзякуй вялікі, беражыце сябе.